здравствуйте! Это по-настоящему яркая, насыщенная, незабываемая юбилейная неделя в самом его разгаре. Давайте подарим себе громкие аплодисменты! Дорогие друзья, лицею 35 лет. Лицею имени Феликса Эдмундовича Дзержинского исполняется такая значимая, важная и очень по-настоящему взрослая дата. Всегда привычно в день рождения говорить яркие, теплые, самые добрые, самые щедрые слова благодарности, слова поздравления, слова искренности и признания тому или тем, кто всегда находится рядом с вами. Сегодня мы с вами говорим спасибо нашему замечательному учреждению образования, лицею имени Феликса Эдмундовича Дзержинского Белорусского государственного университета. Ваши аплодисменты! Мы с вами оставляли свой памятный след на цифрах 35, писали пожелания в капсулу времени. Вчера активно провели время на спортивном празднике, посмотрели хоккейный матч в рамках континентальной хоккейной лиги, который символично окончился со счетом 3-5 в пользу хоккейного клуба «Динамо Минск», ознаменовав в том числе и нашу с вами дату рождения, подарив незабываемые эмоции, яркие впечатления и отличную атмосферу всем тем, кто был причастен к этому мероприятию. Сегодня мы с вами посмотрим замечательный мюзикл, посвященный юбилейной дате, тем вехам истории, традиционным мероприятиям, которые отражают в себе лицей имени Феликса Эдмундовича Дзержинского. Дорогие друзья, торжественное мероприятие, посвященное юбилею лицея имени Феликса Эдмундовича Дзержинского, объявляется открытым. Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Звучит гимн лицея имени Феликса Эдмундовича Дзержинского БГУ.
В день рождения всегда принято получать подарки, а мы сегодня с вами немножко переформатируем эту замечательную, добрую, очень теплую традицию и поощрим, поздравим и наградим наших самых прекрасных, самых замечательных педагогов, сотрудников лицея. Начнем сегодня эту традицию, открою небольшую вам завесу тайны, а завтра во время пленарного заседания ее и продолжим. Под ваши громкие аплодисменты для торжественной церемонии награждения я приглашаю на сцену директора лицея имени Феликса Эдмундовича Дзержинского Татьяну Павловну Манчис. Дорогие друзья, уважаемые гости, лицеисты, коллеги, мы переходим к торжественной церемонии вручения благодарностей и почетных грамот администрации лицея имени Феликса Эдмундовича Дзержинского ВГУ. Благодарность за высокий профессионализм, достигнутые успехи в образовании и воспитании обучающихся, а также в связи с 35-летием со дня образования лицея вручается Белохоновой Илоне Юрьевне. Дорогие друзья, не жалейте своих аплодисментов. Уважаемые коллеги, мы просим остаться вас на сцене для памятного фото. Илона Юрьевна, оставайтесь, пожалуйста, на сцене. За высокий профессионализм, успешное выполнение задач, стоящих перед учреждением образования, а также в связи с 35-летием со дня образования лицея, благодарность объявляется Савельевой Наталье Владимировне. Грамотой Государственного учреждения образования лицей имени Феликса Эдмундовича Дзержинского Белорусского государственного университета за плодотворную педагогическую деятельность, успехи в образовании и воспитании учащихся, а также в связи с 35-летием со дня образования лицея награждается Бирюкова Ольга Михайловна. Трудовую деятельность, особый вклад в развитие учреждения образования, а также в связи с 35-летием со дня образования лицея грамотой награждается Прокопик Александр Андреевич, главный инженер. За плодотворную трудовую деятельность, особый вклад в развитие учреждения образования, а также в связи с 35-летием со дня образования лицея грамотой награждается Павлович Наталья Геннадьевна, главный бухгалтер.
За плодотворную трудовую деятельность, особый вклад в развитие учреждения образования, а также в связи с 35-летием со дня образования лицея, грамотой награждается Корбут Наталья Александровна, заведующая библиотекой. За плодотворную трудовую деятельность, особый вклад в развитие учреждения образования грамотой награждается Корницкая Мария Ивановна, методист. Почетной грамотой награждаются за многолетнюю плодотворную педагогическую деятельность, а также в связи с 35-летием со дня образования лицея Андреева Елена Павловна, учитель истории. За многолетнюю плодотворную педагогическую деятельность, значительные результаты в подготовке и проведении республиканских международных олимпиад, а также в связи с 35-летием со дня образования лицея почетной грамотой награждается Воронович Игорь Иванович, учитель математики. За многолетнюю плодотворную педагогическую деятельность, значительные результаты в подготовке и проведении республиканских и международных олимпиад, а также в связи с 35-летием со дня образования лицея, почетной грамотой награждается Маркович Леонид Григорьевич, руководитель учебно-методического объединения учителей 10 лет. Уважаемые коллеги, под громкие аплодисменты зала документально сделано совместное памятное фото. Друзья, не жалейте своих аплодисментов. Уважаемые коллеги, мы приглашаем вас занять свои места. Татьяна Павловна. Добрый день, дорогие ребята, добрый день, уважаемые коллеги. Привет, выпускники лицея. Я очень рада всех вас видеть сегодня в этом зале. И, конечно, хочу поздравить с юбилейной датой, с 35-летием основания, образования самого лучшего учреждения страны, лицея имени Феликса Эдмундовича Дзержинского, Белорусского государственного университета. С праздником, дорогие друзья! Я хочу сказать, что на протяжении 35 лет мы не только сохраняем, но и приумножаем традиции, которые сложились в лицее. Сегодняшние награды, наверное, подтверждение тому, что мы приумножаем традиции в лицее. Опять же, мне хотелось сегодня, награждая наш коллектив, подчеркнуть важность и значимость абсолютно каждого сотрудника, который работает в лицее. И я хочу пожелать нашему коллективу, конечно, процветания. Я хочу пожелать нашему коллективу крепкого здоровья, дружеской атмосферы лицейской, как всегда это было, есть и будет. Я хочу сегодня, чтобы каждый, кто работает в лицее, понимал свою важность и значимость, работая в одной команде. Я хочу пожелать нашим ребятам достойных побед, ярких побед и в олимпиадах, и в личной жизни, и победе над собой, чтобы с каждым днем ваши знания развивались, вы становились крепче, вы достойно представляли не только Республику Беларусь на республиканских олимпиадах и турнирах, но и на международных площадках. Я хочу, чтобы вы, выпускники и этого, и всех годов, всегда помнили, что лицей
стал для вас стартовой площадкой во взрослую жизнь. А вообще всему коллективу я хочу пожелать, чтобы вы всегда хотели возвращаться в свой родной дом под названием лицей. И, конечно, новых достижений, новых успехов и всего-всего вам самого лучшего. С праздником, дорогой коллектив! Дорогие друзья, это еще не все для вас приятные сюрпризы в этот замечательный вечер. В 2024 году лицей продолжил очень знаменательную традицию международного сотрудничества с различными государствами нашего мира. И в сентябре прошлого года было подписано несколько меморандумов, соглашений с учреждениями образования Китайской Народной Республики. Ребята из Китая очень хотели попасть к нам на этих каникулах, они очень хотели быть частью нашего замечательного юбилея, но, к сожалению, они сейчас на каникулах, они празднуют свой китайский Новый год, это у них праздник очень большой, вы знаете, традиционный, и очень-очень-очень они к нам хотят попасть на летних каникулах, и мы думаем, с этим вместе все справимся, им поможем и откроем новую веху, юбилейный год в истории лицея, веху международного сотрудничества. Ну а сейчас я хочу обратить ваше внимание на экран. Вы увидите замечательное, доброе, будьте внимательными, читайте пожелания от ваших друзей в будущем, коллег, наших уважаемые коллеги. Поздравления с 35-летним юбилеем. Внимание на экран.我代表华中师范大学崇中附属中学全体师生，对白俄罗斯国立大学附属中学35周年校庆致以最热烈的祝贺。我们在华中师范大学崇中附属中学热烈祝贺白俄罗斯国立大学附属中学建校35周年，诚挚的邀请你们到美丽的华中师范大学崇中附属中学加入学习。祝白俄罗斯国立大学附属中学生日快乐！生日快乐！生日快乐！生日快乐！愿白俄罗斯国立大学附属中学与华中师范大学崇中附属中学友谊长存，友谊长存，友谊长存，友谊长存，友谊长存。Очень приятно, когда поздравления в наш с вами адрес доносятся со всех уголков нашей прекрасной земли. Дорогие друзья, ну что ж, мы начинаем!
города Зор не існує. Гэта выдуманая гісторыя, створаная выключна для гэтай сцэны. Персанажы выдуманыя, тэкст гіпатэтычны, падзеі апакрыфічная выдумка. Але разам яны уяўляюць сабой сапраўдны падарожжа ва ўнутраны свет героя. Сцэна, кулісы, святло, ліхтар, заснавальнік. Дзеянне. Горада Зор не існуе. Такий час збиратися додому. Земля, вечеря, душевні розмови. А ви чому тут сидите у такий холодний вечір? Цікавий ви, однако, персонаж. Але почекайте, не запалюйте світло, бо яно буде перешкоджати мені глядіти на зори. Ведаеце, у метусні дорослого життя ми часто забуваємо робити паузу. Ви маєте рацію, але це моя праця. Запалити ліхтари вночі і вам допомогти. А на вашу думку, откуль на небі з'являються зорки? Не хочу казати банальні речі, але спочатку вони з'являються в наших серцях. Потім кожне зорочце треба піднятися на небо. Аби у виніку шмат маленьких ліхтариків об'єдналися у великий, пригожий город Зор, де всі допомагають і споживають одне одному, діляться і щастям, і тугою, і поспіхами, і розчаруванням. Вось і я заўсёды марыў пра такое сузор'е. Але як мне яго пабудаваць? Бо я звычайны настаўнік. У меня нікога і нічога няма, ні грошай, ні людзей. Ви у гэтым упэўнены? Ну, есть, канешне, некалькі сяброў. Вось, бачыце? Людзі у вас ужо ёсць. Адзінота – гэта адна з галоўных ілюзій чалавецтва. А калі з вамі блізкія людзі, лічыце, вы амаль дасягнулі сваёй мэты. Але я ўсё роўна не разумею, што мы павінны рабіць. Пакуль што гэта так, паветраныя мроі. Але ж усё пачынаецца з ідэі, якая згараецца вось тут, потым вось тут, а потым на ўвесь свет. Раскажыце пра сваю ідэю. Добра, я б хацеў стварыць ідэальнае месца. Дом для кожнага, хто гарыць і імкнецца да ведаў асветы, дзе людзі, ведаеце, неабыякава адно да аднаго, дзе яны змогуць знайсці лепшую адукацыю, шчасце, сям'ю ў канцы канцоў. Здаецца, я зразумеў, чаго прагне ваша душа. Ведаеце, для мяне жыццё пачынаецца з літары «Л». Бо моя праца – запаляць ліхтары. Пачніце і вы сваё жыццё з літары «Л». Пабудуйце ліцэй, установу адукацыі, але незвычайны, казачны горад Зор, дзе жыццявяцца вашы мары. Неверагоднае ўражанне, аж ты мурашак. Але як гэты ліцэй павінен будзе выглядаць? Давайте уявим разом. Засынаешь, бачишь свет, на земле маячный след. Город вечный дом. Ведал шмат, да ее и вспоминал нам, что вечный летний день. Ну и я, все вкусняк. Ну и як нема добра. Мне не так, я прошу. О, перший буде ліцейський дух.
лицей свой не забудь. Шматок сил, шматок днём, треба как выжил добрым днём, сябрами здесь. Лицей путь боротьбы, важный кожного труды, как пашет лицей мы, как сердцем отчуваем мы, как сердцем чуем мы. Знаю, батюшка, ты моя матер на весь свет. Снова миллионное мне лицей. Снова миллион. Наукой распятие, творчеству юна святые, дышим днем, конечно, будет. Лицей светлым отсветит По вершинам зорных нам. Усё ли тут темно, нібито у сні? Невже би це був сон? І лавка, і ліхтар, і ліхтарщик, і зори, і... Ліцей. Ні, не може бути. Я ж бачив все на власні очі. Ну, конечно, який там ліцей? Зостатися звичайним наставником. Ось мой льос. Ай, чекайте, гэта ж і ёсць той самы ліцэйскі дух. Значыць, не сон. Гэта быў не сон. Значыць, я ствару ліцэй.
Сябры коллеги, у меня для вас есть терминовая прапанова, ад якой нельга адмовіцца. Але без вас нічога не атрымаецца. Вітаю! А як ты так хутка паспела? У мяне каля дома адкрылі новую станцыю, Першамайская. Цяпер буду вандраваць на метро. Распавядзеш пра сваю прапанову? Канешне, але давай дачакаемся усіх. Дзеля цябе перанёс песку жоўтык. Что за эта справа неадкладная такая? И тебе добрый день, профессор. Я рад, что ты с нами, сябра. Сябры, прывітанне! У нас у лабараторыі нейкі апакаліпсіс. Таму я ўзяла адпачынак і прыехала да вас. Але для адпачынку у нас няма часу. Становіцеся і слухайце уважліва. Здаецца, наш наватар задумаў штосьці. Штосьці грандыёзнае. І эксперыментальнае. Менавіта так. Усе мы выйшлі з вялікага мора жыцця, але заўсёды марылі пра сваё уласнае мора. Гэта наш ліцэй. Першая установа адукацыі новага тыпу. Месца, дзе кожны зможа знайсці сябе і сваё прызначэнне. Месца, якое будзе поўніцца асветай, творчасцю, уласнымі традыцыямі, ну і, канешне, асаблівым ліцэйскім духам. І тут мы зможам рыхтаваць лепшых вучняў краіны. Так, Створым сваю навуковую супольнасць. так. Пашырым культуру і творчасць. Так. Алімпіяды, канферэнцыі, канцэрты, імпрэзы. Усё гэта будзе у нашым ліцэі Мары. Так! Нам трэба падрыхтаваць праект. Я займуся агульнай дакументацыяй. Для мне будзе вучэбная частка. А я распрацую расклад мерапрыемстваў. Гэта ўсё, канешне, добра, але праект трэба будзе правесці праз Міністэрства ўзгадненняў. Так, мы нічога не пачнем без пячаткі адтуль. Яны патрабуюць асаблістае афармленне. Вось, а з гэтым, як ведаеце, у нас праблема. Тут нехто сказал «проблема». Допомагаю людям кожны раз. Ляжыць навокал свет для вас. Рашаю справы хутка трапна. Я ваш самы лепшы сябра. А вы, уласна, хто такі? Я сеньор Фрон. Рашаю праблемы. Кандыдат юрыдычных навук. Я чуў, вы хочаце атрымаць адпаведную печатку ў Міністэрстве ўзгадненняў. Ведаеце, было б няблага. Цудоўна. Пачнем працу. У Міністэрстве ўзгадненняў працуе мая сяброўка, Ізольда Францаўна. Але яна вельмі крытычна ставіцца да ўсіх дакументаў. У нас гатовы вучэбныя планы і расклад мерапрыемстваў. Мілая, усё цудоўна, неверагодна. Але вам трэба зрабіць не проста праект, а брэнд. Брэнд? Як нейкі тавар. Менавіта. Вось макет нашага будынку. Які зелёны. Ну, мадэрн. Па-першае, давайте абяром лакацыю для вашего ліцэя. Локация категории премиум с краевидом на горы и великое озеро. Разумею, не ваша ценовая. Локация категории люкс. Першая береговая, море, лимонады и желтый песочек. Неблагі варыянт, але хто ж на пляжыку вучыцца будзе? Нешта я не подумал. Шкода. Мы хотим нечто экзотичное. У Африку? Не настолькі далёка. Хацелася б, каб ліцэй быў бліжэй дадому, да нашага другога дома. Я ўсё зразумеў. У мяне есть ідэальны варыянт. Утульнае мястэчка, схаванае ад вачэй на адным з дворыкаў на вуліцы Маяковскага. Як паэтычна! Так, з лакацыяй вызначыліся. Далей. Пэўна, вам патрэбен спонсор? Ох, так, ведаеце, планы у нас наполеонаўскія, таму бы хацелася звязацца з сур'ёзнай канторкай. Ну, калі вы разумееце, аб чым я. Цю, няма пытанняшкаў. Усё ў жыцці вырашае 3 літары. Адна з якіх У. Б, Д, У. Што называецца ваша будучыня, дапамога, узаемапавага. Слухайце, у мяне там ёсць брат,
Троєчний. Якраз скончив 9 класів. Вельми розумний хлопчик. Можем його як-небудь взяти у наш ліцей? Цікавая вы, мадам. С таким местом, с таким спонсором, с такой концепцией и за просто так взять. Ладно, вошки, я думаю, його прихоже. Але усе ровно. Так, так. У ліцей повинні трапити тільки саме моцне розумом. І духа. Ну, каб написати уступні іспити. Уявіться, будуть з'їжджатися діти з усієї країни. Конкурс буде шалений. Задання будуть складати лепшие з лепших викладчиків і колькі спеціальностей. От фізиків до ліриків. Але як ми повинні об'єднати і фізиків, і ліриків, і, ведаєте, істориків з хіміками. Так само було б неблаго. Та й шмат кого яшчэ. Вось ми і підійшли до головного. Ліцею потрібно нешта, під чим його будуть познавати. Нешта унікальне, яскраве, запам'ятальне. Не хвилюйтеся, я на гэтым собаку з'їв. Вашому ліцею потрібен герб. І макет уже підрихтований. Як вам? Здається, нешта не тое. Даруйте, сеньор, як вас там? Але так само дивновато. Вось! Так, з гербом, з усім визначилися. Не просто так мене призначили магістром рішення проблем. Пробачте, а такое зараз видають? Ви тут давайте без лишніх питаннячків. А пам'ятаєте ж, так? Що Ізольда Францовна усе ще чекає вас у себе зі своєю печаткою. Я йде, погляд збиває знов. Завжди права, нема проблем, не зацікавить нічим. Завжди права, я назладіть їх і знайшов. Я є серце льот, спробуй зробити з тих крок. Убеди я є, обхитри я є, і не подмани себе. Завжди права, бо каже так сама.
Добре. Поставлю печатку вашому ліцею. Дякую вам велізарнейші. Які дякую? Ну, величезнейші. Ізольда Францовна, ви лепшая супрацовниця. Але ёсць одна умова. Запросите меня на открытие. Ну, конечно, Францовна, ви наша Ізольда. Ой, дякую, коцики. Але зробите ўсё так, как не соромно хотя бы было. Хочу вам признаться, будем стараться. А ведаете что? Каля лицея будет ресторан. Можем мы... Коллеги, я так рада знаходитися зараз тут, поруч з вами. Навіть не віриться, що наші омари перетворилися на реальність у наш ліцей. И не кажите, одна печатка чего коштовала. Поскорее бы уже убачить свой кабинет з панорамними вокнами і власної лабораторії. До речі, колеги, з такої нагоди я би хотіла вас почастувати. Ей, ви, мужчина серйозним. Вашій увазі моя апошня розпрацовка котлета папороть та напіток вітамінний. І все це буде продаватися у нашій нано-столовій. Правильно розумію. Ти Марійка? А ти той самий Олесь? Ну, виходить, що він саме. І ми обидва трапили у ліцей. Приємно познайомитися. Навіть не віриться, що все хутко почнеться. Правда, не хапає наших одноклассников. Ой, ми не спознилися. Ні в якому разі. Фух, а я думаю, что стужку уже без нас перерезали. Проходьте, проходьте. Головне, не спотикніться. Добре. Якісно все зробили. Інакше бути не могло. Бо хто зробив проект? А хто його затвердив? Ми вельми удячні вам обидвом. Тому розполагайтеся і поспробуйте наше фірменне блюдо. Ми хутко почнемо. Дорогие сябры, поважаныя выкладчыкі, будучыя навучэнцы і іх бацькі. Сёння мне выпаў шанец стаяць перад вами ў гэты ўрачысты дзень, калі мы адкрываем дзверы нашага. Ведаеце, для мяне ліцэй пачынаецца з літары «Л». Гэта ліхтар, які асвятляе наш жыццёвы шлях. Гэта людзі, якія напаўняюць яго душой. Гэта лесвіца, якая паднімае нас у новы свет. Гэта лабірынт цяжкасцяў выпрабаванняў. Але менавіта ліцэй – гэта заўсёды лёгкасць, лепшыя лекцыі. Ну і, канешне, любоў, якая застанецца з намі да канца. А цяпер усе разам. Віват ліцэй! А теперь запрошаем усіх гостей на экскурсию по ліцею. А вас, поважаныя, я запрашаю на асабістую экскурсію.
Сябры, калі б мяне спыталі, дзе я буду праз 10 гадоў, я бы вам не адказаў. Тады я не ведаў, што нават будзе заўтра. А зараз не ведаю, дык тым болей. Але ж гэта не важна. Галоўнае, што ўсе мы зараз тут, у нашым ліцэі. Мы стали тымі, кім хацелі, і зрабілі немагчымае. Адкрылі самае незвычайнае месца у свеце. Усё нават адчуваецца па-іншаму. Паўсюль гэты ліцэйскі дух. Так і хочацца застацца тут назаўжды. Шкада, але і мы не вечныя. Дзесьці наперадзе новы засвеціцца час, і нашыя ветразі хтосьці уздыме без нас. Людзі павінны адчуваць, што іх, як і нас, яднае ліцэй. Вы памятаеце, ліцэйскі дух? Яго нельга патрымаць у руках, а можна толькі адчуць. Я і сам пакуль не да канца разумею як, але ведаю адно, што гэты дух абавязкова спатрэбіцца нашым нашчадкам. Трэба знайсці яму надзейнае месца. Але хто возьме на сябе адказнасць за гэты слоік? Ведаеце што? Не трэба нікому з вас яго забраць. Хай застаецца тут, прямо ў ліцэі. А я яго схаваю у самы таемны і дальні закуток.
здається, ми прочнулися іншими. Так, нейкае зусім незнаёмае, дзіўнае пачуццё. Гэты дзень будзе проста шик. Не магу дачакацца, калі пачнецца экскурсія. Тут павінна быць столькі ўсяго. Столькі заняткаў і столькі магчымасцяў. Можа, вы здзівіцеся, але тут пакуль нічога няма. Як гэта? Нічога. Я ў гэтым ліцэі знаходжуся не больш, чым вы. Сапраўды, мы першыя, самыя першыя. Гэта гісторыя пачнецца з нас? Безумоўна. Але тут усё яшчэ нічога няма. Давайте разом створимо Ваш уласний світ. Свой уяви солодкий сон, шел и раз отбылся он. Месяца лишь неделя май, коли было на воштах это баскетбольные мячи, залы, книги и столы, и хвилины, что я зберегу. Спинилися п'яни ваш власний спів, коли заблукали ваш власний спів. Просто прийти, ви детьми, яким бы ни стали, тенями зимы, ваш властный свет. Ученый прожнется у вас, и тика у нас не сникнет за час, хоть и маленство уже прошло, а я тут же вечером ваш властный свет. Коли журба тягнет на дно и заела тоска, загляньте у двери лицея, где плануют маскарад ярких масок целый ряд. Прочитайте номер, глянь в осі твой всяку. Самый перший кабинет, лестницы и буфет, и наставники, як же мы вели всіх про що у ліцеї. Не кидають діти ваш власний світ. Коли журба, ваш власний світ. Просто прийти, ви були дітьми, яким би не стали, тенями зими, ваш
прийшло запрошення на таємну розмову. Так, яшчэ і аўтар падпісаўся так дзіўна. Толькі вялікая літера Л. І кропка. Дзіўна. Нас усяго 4. Але гэты стул... Паслухайце, тут написано, каб запаліць ліхтар уначы і ўсім дапамагчы. Каб запаліць ліхтар уначы і ўсім дапамагчы, трэба слухаць вам уважна стары аповед важны. Я распавяду вам таемную, даўнюю легенду, што звязана... Пачакайце! Але хто вы? Чаму вы сабралі менавіта нас? Менавіта тут? Дзіўнае пытанне. Я захавальніца ключоў. Чаму мы сабраліся тут? Ды роўна таму ж, чаму запрашэнні прыйшлі менавіта вам. Але аб гэтым вы даведаецеся ў канцы уласнага ліцэя. Так шмат загадак. Так і трэба. Так, Илья, не збивай атмасферу. Я распавяду вам таемную, даўнюю легенду, што звязана з не менш таемным і даўнім месцам. Час дзеянняў цёмнае сярэднявечча. Час змроку, таемных замкаў, цяжкіх войнаў і вечнага шэрага неба. І ўявіце, ва ўсім гэтым з'явілася неапісальная па сваёй унікальнасці школа. Не пералічыць, колькімі рэчамі яна адрознівалася ад усяго, што было раней. Але галоўнай адметнасцю яго было дрэва. Магутнае дрэва, што не магло крануць сякеры. Яно ўпітала моц усю школу. Часам галіны яго ламаліся пад націскам старажытнага ветру, што нёс смутак і боль, а аднойчы занёс у школу прывіда. Але галіны ўсё адно адрасталі, і дрэва працягвала жыццё. Так, пападання, ад яго пачаўся рэнесанс. Неверагодна. Як захапляльна. Мой любимый ренессанс. Такая гісторыя, такая атмасфера. А што, калі нам пасадзіць такое ж дрэва? Я так і думала. Ну што ж, можна і пасадзіць. Вось, пакуль што такое маленькае, але не менш моцнае далей. Наш маленькі рэнесанс. Слухай, Лера, я хотела с тобой аб нечым параіцца. Так, я цябе уважна слухаю. Справа ў тым, што мне вельмі падабаецца адзін чалавек. І ён зусім недалёка ад нас. І зараз будзе такі зручны, утульны момант, калі мы будзем сядзець разам каля вярбы. Ох, як цудоўна гучыць. Ну і што ты хочаш зрабіць? Няўжо прызнацца ў пачуццях? Ну што ты? Звычайна, увечары тут хтосьці грае на гітары. Можаш, калі ласка, саступіць мне месца, каб я села менавіта з тым чалавекам. Вельмі добрым, шчырым чалавекам. Што за пытанне? Канешне, саступлю. Пойдзем разам, паклічам гітарыста. Алесь, гэта так дзіўна ўсё. Мы з табой такія розныя, але нешта нас звязала. Хочаш сказаць, што звязана з ліцэй, але па існасці ён проста памог нам сустрэцца. Ну не зусім. Калі б не такія агульныя рэчы, як тая ж самая рва, не былі б мы так звязаны. Я вельмі удзячны табе, Алесь. Я шмат чаму вучуся ў табе. Не заўсёды ўсё разумею, канешне, але вучуся. Дзякуй, сябра. Я ў цябе таксама шмат чаму вучуся. Як пісаў адзін безвядомы паэт, прасцей ствараць планы зброй, калі поруч сябра твой. Вітаю усіх!
перегор. Я подумала, що коли і починається наш ренесанс, то починати його треба пригожа. Ну, шановне господарство, что же вам сыграть сегодня? Давай что-нибудь. Про кохання. Лера, чому ти стоїш там? Присаджуйся хочей. А, іду. Чекайте, а куди зникла заховальниця Ключову? Певно, яна там же десь самі ключі? А навошта тобі папера? Та так, журавликов робіть. Що відбувається? Діти, ховайтеся хочей. Мабуть, гэта ён. Ну ось, бачите, крутяться жорни, мір спокій, нічого дивного у нас не відбувається, нема аніяких привідів ці здання. Это все дети напридумляли. Так, бачу, добренько у вас усьо. Але ж ви розумієте, поступив сигнал, треба було отреагувати, все як завсёды у нас. Конечно, розуміємо. Але, ведаеце, мне здаецца, што зараз самы час хадзіць на другі паверх. Я якраз там ніколі яшчэ не была. Ведаеце, у нас там ремонт зараз. Пил, бруд, шум. Мабуть, яно таго не варта. Так, Лебі, давайте отпочнем, погутарим. Горбата, малиновое варенье. О, такие смаки я якраз люблю. Что за чорт? Мабуть, гэта... Так, спокійно. Мабуть, нам просто почули.
Вядома, запрацаваліся мы. Теперь трасемся ад кожного гуку. Так, згодна з вами. Я так само зараз уся у справах. Няма і хвилинки, каб адпачыць. Нет! Гэта ўжо не жарты. Гэту канторку трэба закрываць. Але почекайте, калі ласка, так нельга рабіць. Ізольда, як є там? Францаўна! Ізольда Францовна. Ізольда Францовна. Гэта, мабыць, просто комета. Мимо проляцела. Штосьці дзіўнае ў ліцэі адбываецца. Так, я паўгадзіны таму, тут, на зорцы, бачыла дзіўнае здарэнне. Святло заміргала, і ў цемры з'явілася нейкая страшэнная сталь. Гэта таёмныя гукі, мільгаючае святло, прывіды. Быццам нейкі кашмар. Яшчэ і настаўнікі кудысьці зніклі. Мабыць, іх скралі прывіды. Мне здаецца, штосьці тут не тое. Усяму ёсць лагічнае тлумачэнне. Я лічу, што гэта не наша справа. Няхай дарослыя вырашаюць гэтыя праблемы. У іх зараз столькі клопатаў. А давайце паспрабуем знайсці адказы самі. Памятайце, што ўсе жыццёвыя адказы у кніжках. А ліцейская бібліятэка сапраўдны скарб. Я чуў, дзесьці ёсць кніга «Міфы і легенды старажытнага ліцэю». Магчыма, там мы знойдзем адказы на нашы пытанні. Падзелімся. Шукайце ва ўсіх закутках. Адам Сміт, даследаванне прыроды і прычынах багацця профіляў. Наўрад ці гэта звязана з прывідамі. О, Владимир Караткевич, «Дзікае паляванне караля Стаха». Ужо блізка, але не тое. Возьму себе пачытаць на будучыню. Фёдор Достоевский, «Злочинство и покарание». Знайшла, глядзіце. Так, ліцейскі прывід. Вось, ліцейскі прывід адчувае кожны рух і паварот. А калі штосьці ідзе не так, прывід слуецца і пачынае шалець. Трэсці, калаціць усё і ўсіх. А жыве прывід у падвале. Здаецца, пакручасты шлях вядзе нас у падземны свет. Bird on my feet.
Вось гэта нас занесло, конечно. Ніколі б не думав, що прийдеться спуститися настільки глибоко. Ні, коли щиро, трошки страшновато. Мне так само. Навіть тіні на стіні здаються занадто живими. Ви увогуле розумієте, що це привід? Ми знайшли привіда. Ну, ён, здаецца, кусаться не збіраецца. Да і виглядає занадто спокійним. Давайте поспробуємо у його нешто запитати. Чий ти привід? Що тобі треба? Пробачте, але що тут відбувається? Я нічого не розумію. Недзе повинен бути отказ. Для чого нам потрібна була ця книга? Що за землятрус? Усьо катиться невідомо куди. Знайшли привіда. І що з гэтага? Цікавные вы такие. Давайте подумаем разом. Вы бачили коли-небудь ліцейський дух? Ну, так, щодня бачимо аудиторію в слоїки. Добра, то був ліцейський дух гэта штосьці. А може гэта... Хтосьці? Вам здаецца, што дух можа быць толькі метафізічным, але не заўсёды. Часам ён можа прымаць даволі рэальную форму. Ну, мы уже зауважили. И, мабуть, не просто так он захотел нам показаться. Правильно. Калі ў ліцеі ўсё добра і ёсць рух, ён сядзіць у слоіку. Але як толькі яму становіцца цесна, ён выходзіць і пачынае трошкі шаліць. Так що ж йому не подобається? У нас же все добре. Я думаю, у гэтым і праблема. У нас усё аднолькава. Патрэбны нейкія змены. Але што мы можам змяніць? Нас і так ужо хочуць закрываць. Певно, гэта конец. Ох, і знов ви тут сидите у холодний вечір. О, у вас тут поповнення. Ну, не без гэтага. А я як погляджу, ви знов запалюєте свой ліхтар. Так, бо гэта моя праса. Запалюють ліхтари, каб яны асвятляли людям шлях. Як там ваш городзор? Як би вам сказати? Глядім на розкольну стіні. Тю-тю-тю. Так що, невже нельга замінити стіни? Як замініть? Няўжо б ви змогли проміняти свой ліхтар на нешта інше? Ну, я б з задоволеннем запалював зори. Гэта у певному сенсі навіть цікавей. І ви б не сумували по минулому? Певно, сумував би. Але ж чоловіку потрібно нечто нове. Заховавши зміст, знайдіть нову форму. Але ці потрібно комусь це нове? Воно ж, як зорки запалюють. Значить, некому рубіць повинно. Покличте сеньора Фурора. Він вам підкаже, куди йти далі. Поважаний! Ой, сябры, у вас вельмі засмучальны выгляд. Ну, а коли тут веселиться? Расскажите про свою проблему.
Будинок закривають, агульна млявость, абиякавость до всього. Сябры, ну что вы раскисли? Спадар ліхтарщик вам усё розтлумачив. Вам потрібна нова форма, наприклад, новий будинок. Як новий будинок? То бок, ви пропонуєте нам переїхати? Пачніце новую главу у гісторії ліцея. У мяне з гэтымі сценамі такая хімія. Ліцей – гэта люди, а не стены. Першы год, пакуль пра дух ніхто забыць з усіх не змог. Як можна кінуць дом, які стварыў першы раз? Страшна змяніць свет, што змяняе нас. Мы думалі, праграць немагчыма, але глянем жа цвярозымі вачыма. Нам нельга спыняць рух свой і не змяніць традыцыі старой, але забыць пакой. Ліцэй зрабі новы будынак, што табе заважае. Звыклы погляд сцен, ці надакучлівасць сцэн. Зрабіць новы будынак, адкрыць новы змест. Ліцэя не згубіць без месца, патрэбен пераезд. Верится правду, где сховаться кожному, хто не сказаць вітаю, будучаму лепшаму. Зрабі новы будынак, і ты зможаш берагчы, ведаць, што паўняць старыя межы. Зрабіць новы будынак, самы час, новыя сцены, што зберагуць дух так роўна раз. Ну вось і наш новы дом. Такі вялікі, такі прыгожы і прасторны. І мы заўтра прачнемся новымі. Чуеце? Неба спявае вясновае. Цяпер ёсць прычына, ёсць жаданне вярнуцца сюды яшчэ адзін раз. Коллеги, у лицея скоро день народження.
таке терміново потрібно. Я ще нічого не готова, а часу амаль не засталося. У лепших ліцейських традиціях. Спокійно, без паніки. Зробимо усьо, як завсюди. З душою. Запалим зал енергічним танцем. Ну, гэтым мы, наставники, докладно профессионалы. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet girl. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. We gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Одного танца неяк маловато. Спокойно. У нас сярод наставников столько талентов. Ось, Ірина Вячеславна зараз порадує нас чудовою піснею. В темноте я жила, но вижу свет.
цяпер хочацца нечага лірычнага і ўзнёслага. Родные сердцу этажи, такие милые, знакомые. Здесь наших судеб виражи сплелись с важнейшими законами. Войдя в лицей, свернем налево. Увидим слово «химия». И сердце наше улетело в задач и практики края. Мы очень-очень ждем тебя. Повернем теперь направо. Видим карту. Боже мой! Пожелаем всем успешно сдать зачет уже весной. Пойдем далее. Тут у 106-й шкілет стоит и кормить рыбок. Биолог, зорка хай твоя укаже верный шлях, без усяляких генетичных хибов. 108. Скорость, напряжение и вес. Мне от физических процессов сильный стресс. Вектор, центростремительная сила влекут нас в чудные, но темные глубины. Найдите ж физики рычаг или плечо, чтобы открытия делались легко. А вот филолог шумною толпою по лестнице в столовую кочует. И взгляд его задумчивый и томный по Достоевскому давно тоскует. Пусть рифма, образ не покинет их, пусть встретят новых гениев, других. И да пребудут с вами амфибрахий, анапест, дактиль, даже белый стих. Интеграл и скаляр, производные, крылья феи даны при рождении. Гумы просят писать сочинение. Так это же линейное соотношение. Логарифмы, котангенсы, синусы, устный счет и ЦТ без калькулятора. Пусть же корни у вас будут целые, ну а счастье без оператора. Зачем же мне нужен английский язык? Я к своему уже вроде привык. В зеркало гляну, он очень хороший. Розовый и ни на что не похожий. Все же решил, что нужен мне новый. Дерзкий чуть-чуть, заводной и веселый. Чтобы иметь мускулатуру, поиграйте в баскетбол, побросайте мяч в корзину, теннисный найдите стол, эстафета и скакалка. Через месяц ты модель. Лишь хотите физкультуру, все получится, поверь. История плывет над головой, распоряжаясь судьбами земными. Ее пласты, раскрашенные временем, страницы сохраняют про запас. И тайны, что в веках не тают, историки нам открывают. Ведь все наука это знает, пусть нас в секреты посвящает. На выпуклой оболочке двоичный поиск применив, придумал бледный ив свой конструктив. Бит-сет на дереве фемрика найдет, свершив обход и в ширину, и в глубину. И плата материнская ответит с радостью ему. Дорогой Ив, твоя программа скомпилирована с первого раза. Исходы, кактусы,
горшках. Во тьме ночной уснули здания, а я брожу по этажам воспоминаний. С юбилеем, лицей! Виват лицей! Курит в туалете, в парадной не целуется. Нашла на папиной кассете оркестр Поля Мария. Просто мечта, синие глаза. У каких-то сказаний маячишь вдалеке, ты моего с яблоком в руке. Твоя звезда зайдет на потолке, когда ты скажешь: мама, не маячишь вдалеке, ты моего с яблоком в руке. Твоя звезда зайдет на потолке, когда ты скажешь: мама, мне она не курит в туалете. И в день два раза на метро не остается на ночь вместе. Как все придумано хитро. Просто мечта, синие глаза. У каких-то сказаний маячишь вдалеке, ты моего с яблоком в руке. Твоя звезда зайдет на потолке, когда ты скажешь: мама, мне маячишь вдалеке, ты моего с яблоком в руке. Твоя звезда зайдет на потолке, когда ты скажешь: мама, скажешь: мама. Маячишь вдалеке, ты моего с яблоком в руке. Твоя звезда зайдет на потолке, когда ты скажешь: мама, мне маячишь вдалеке, ты моего с яблоком в руке. Твоя звезда зайдет на потолке, когда ты скажешь: мама, скажешь: мама.
наш дом і город сон. Тут ми вчилися життю, а потім і працювали. Я криху хвалююся. У вас так само було таке почуття, коли ви поступали у ліцей? Це абсолютно нормально. Ліцейський шлях без конца хвилювання і сумніви. Які ми становимося собою. Привітання, сапри! Кольки ходов! Ми так раді вас бачити! Єва, познайомся з директоркою ліцею. Вельми приємно. Ви перша наставниця моїх батьків? Так, пам'ятаю їх ще зовсім маленькими. Ми з ліцеєм з самого початку. Наш заснувальник уже покинув нас, але його справа живе і по сьогоднішній день. Олесь, Марика! Наши першие лучшие. А ви наша нова абітурієнтка? Так, я Єва. Стільки легенд про вас чула і нарешті познайомилася з заснувальниками ліцею. О, ось мій сюрприз. Сеньор Ізольда Францовна. Это ты самая? Не услых, Євушка. Ви тепер так само тут працюєте? Так, Ізольда в бухгалтерії. А сеньор наместник директора по вирішенню усіх проблем. Який кар'єрний шлях. Познайомтеся з нашою дочкою. Єва, Откуда ви ведаєте? я усе про усіх ведаю. О, сябри, і ви тут. Кольки сьогодні приємних зустріч. І ми так само прийшли у гості до сподарині заховальниці. Так добре, що ми можемо збиратися разом про стільки годов. Место, де починається і сканчується молодость. Назавсёды буде ваше Атлантидой. Лицей – такая великая семья. Тут каждый знайде своє місце і лепшу едукацію. Ліцей горить ліхтарами, жихарами города Зор. Нам відкрита дорога на шмат годов наперед. Сябры, у меня есть нечто такое, что зменить нас назавжди. Тримай, гэта табе. Для мяне? Што з гэтым? Горада Зор не існуе. Спачатку трэба стварыць сцэну, у якой кожны персанаж будзе мякка пагружаны ў самы глыбокі і летуценны сон у сваім жыцці. У выніку сумеснага перажывання ашаланольнай нябеснай таямніцы. Касмічная прастора разбурае межы і дае новы пачатак. Як мала трэба для ўласнага спакою. Цэнтр сусвету пачынаецца тут. Горада Зор не існуе. Што гэта значыць? Нічога не разумею. У чым сэнс гэтай п'есы? Хто-небудзь растлумачыць, у кагосьці ёсць адказ? Як гэта разумець? Пакуль не заснеш, не зможеш прачнуцца. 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 Пакуль не заснеш, не зможеш прачнуцца.
Покуль не заснешь, не сможешь проснуться.
Дорогие друзья, аплодисменты нашим замечательным актерам. Сегодня на этой сцене ребята постарались показать вам историю становления самого лучшего, я не побоюсь этого слова, учреждения общего среднего образования Республики Беларусь, флагмана и бренда в области третьей ступени общего среднего образования. Немножко повторюсь. Мы празднуем с вами в эти дни день рождения, а каждый день рождения — это, конечно же, всегда сладкие угощения, сладкие вкусные подарки, это отличное настроение и замечательные эмоции. Давайте подарим немножко шума, ваши аплодисменты. А что всегда приносят на день рождения? Торт? Вы ждете торт? Мне кажется, в юбилей торт для ребят, взрослых, 10-11 классов. А нет, мне кажется, громкими аплодисментами встречайте юбилейный торт для лицеистов и педагогов. Рождения! С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения! Дорогие друзья, и еще раз повторюсь, для каждого из вас это сладкое угощение от администрации лицея. Вы сможете ощутить и на вкус, и на запах, попробовать в нашей замечательной столовой, которая сегодня прозвучала как ресторан, правда? Для вас мы попросим остаться еще на несколько минут в актовом зале, вместе попеть и потанцевать, а буквально через 10 минут мы всех вас ждем на угощение в столовой. Договорились? Ваши аплодисменты!